Слава Христу, мои дорогие! Сегодня для нас францишканов важный день. В костеле вспоминаем нашего основальника, отца Францишка. И это не Папа Римский. Святый Францишек вельми классный святый. Святый, который настолько шматгранны, что вельми тяжко зразумець, пра што ён, насамрэч. Некаторыя такія святыя вельми конкретныя. Мелі нейкі там, як Костя Францишек, що своє жыццё імкнуўся толькі да аднаго, каб быць падобным да Езуса Христа. Не хотел его малпаваць, наследовать так знешне, хотел просто жить по Евангелию, атрымалася гэта. Што учора мы святкавалі такое набажэнства, адзначалі транзітус, гэта з лазінскай мовы даслоўна пераход Францішка з жыцця зямнога да вечнага. Францішак настолькі стаў падобны да Христа, што нават як Христос смерць пераўтварыў з такой сумнай нагоды, з драмы, у момант, калі ён пераходзіць, у момант, калі ён спаткаецца з Богам. Ось, можете убачыць там зараз, як гэта выглядала. Спасибо. Спасибо. А остановить тоже на эту кнопку? Да. Калі ўжо мы Францішка называем айцом, то мы, як і дзеці, павінны быць да яго падобныя. Калісьці мы зрабілі з братамі такі часопіс пра нашу харызму, і там чалавек 10-20 пісалі, што для іх вельмі у Францішку так важна, што іх уражвае. І цікава, што там хоць пакрываліся некаторыя адказы, ні адзін не паўтарыўся. То есть ён стаў для кожнага некім асаблівым, кожнага нешта асаблівае заўважаў, так як Христос для кожнага з нас вельмі асабісты. Францішак, стараючы яго не малпаваць, а захапляючыся ім, наследуючы яго. Бо чалавек можа быць падобным на іншага ў двух выпадках, прынамсі, я думаю. Першы выпадак, калі стараецца быць знешне падобным, стараецца, можа зайздрасці такім самым. А другі выпадак, калі падзяляе тыя самыя ідэі, падзяляе тыя самыя вартасці, і тады ён сэрцам змяняецца, становіцца падобным на таго, чыя вартасці падзяляе. Дык вось Францішак менавіта хацеў быць падобным да Хрыста, таму што паверыў у яго слова. І гэта слова Божае стала ў перспектыве тым, што вызначае нашу сутнасць францішканаў. Людзі, которые стараюцца жыць Евангеліем, людзі, которые пастаянна перажываюць працэс навяртання. Для мяне асабіста, як айцец, Францішак мяне навучыў двум рэчам.
І зараз буду гаварыць вельмі так асабіста. Можа, не прымайце гэта як нейкую такую навуку складаную, але больш як сведчанне. Першая справа такая, што Францішак не быў бы сабою, калі б не адчуў перш за ўсё Божай любові. Правда такая, што ўсе мы трошкі недалюбленыя. То есть у кожнага з нас ёсць нейкі недахоп любові, мы яго стараемся кампенсаваць рознымі рэчамі, самадавартасцяваннем, рэалізацыяй любові іншых людзей, ужыткамі, там іншымі справамі. Але праблема ў тым, што нішто нам не дасць вот этой любові, калі не ён. То есть вось ён крыніца сапраўднай любові. Кожны, хто дасведчыў жывога Хрыста, нават падчас малітвы цяжка так казаць дасведчыць Хрыста, таму што чалавек, который ніколі не меў досведу жывога яго, там будзе цяжка вельмі успрыняць то, што я кажу. Для яго это будзе такі слоган, такі нейкі дзевіз, который касёле паўтараецца, мала што з яго вынікае. Калі адчуваеш, што нішто на свеце табе не дасць этой любові, ніхто, прыходзіш на малітву, сваімі словамі да яго звяртаешся, але верыш, што ён ёсць. Ты адчуваеш, што ты не адзін. У яго прысутнасці адчуваеш тое, што Бог з табой. Адчуваеш, што яму залежыць на табе. А другая рэч, которая вынікае з этой любові Божай, это вялікая свабода, которая дазваляе даверыцца той праўдзе, которая ў Евангелі. Я калі пытаю сябе, чаму я, не гледзячы на тое, што маім харызматам з'яўляецца жыць па Евангелію, не заўсёды жыву па ім. Праўда такая, што я баюся даверыцца Богу, што я баюся, што калі даверуся, з гэтага можа вынікнуць нешта горшае ад таго, што я сам сабе прыдумаю. Найчасцей так з'яўляецца. То, мае дарагія, это дзве рэчы, которым сёння Францішак можа нас навучыць. Божая любоў да нас. І адначасова наш давер як адказ на эту любоў. Як вам транзитус? Не хаваеце? Выключите вот эту штуку. Як вам транзитус сподобався? Здесь очень классно, мне так нравится. А што вам найбольш сподобалося? Цікавіцца свет. Так напрыканцы пажаданні і віншаванні для ўсіх францішканаў, для ўсіх асабліва беларускіх братоў, сясцёр францішканак, для свецкіх францішканаў, нашых братоў і сясцёр. Учора двое з іх у венцы складалі вечныя абяцанні жыць паводле Евангелію ў сваім жыцці. Вам жадаю быць падобны да яго. Не да Францішка, так і да яго. Таму што другімі францішкамі мы ўжо не будзем. А несці Хрыста там, дзе мы ёсць, это не толькі наш абавязак, это вялікая радасць, которая, дзякуючы пакліканню евангельскаму францішканскаму, дзякуючы этой свабодзе, дзякуючы гэтай пастаяннай пералётнасці нашай і вандроўнасці, і беднасці, і братэрства, і ўсяму іншаму можам, поэтому Хрыста вам усім. Вот так. Ну, Хрыста.